У гэтыя святочныя дні ў горадзе над Бугам шмат замежных гасцей. Дэлегацыі гарадоў пабрацімаў і партнёраў Брэста, удзельнікі фестываляў і турысты. У ваших людей прекрасна душа, а мы чувствуем, что наши народы могут дружиться крепко и крепко дальше. Сярод гасцей «Міленіума» і ўраджэнец Камянеччыны Алег Давыдзюк. Каля 4 дзесяцігоддзяў у розных краінах свету Алег Аляксандравіч працаваў інжынерам-атамшчыкам. Зараз жыве ў Літве, дзе, усміхаецца, знайшоў яшчэ адну справу жыцця. Чвэрць стагоддзя таму стварыў беларускі культурны цэнтр «Крок». Мне мои знакомые, которым случается бывать в Бресте, постоянно расхваливают, не зная, что я как бы сам брестчанин по жизни и начинал где-то отсюда. Вот, поэтому это очень здорово слышать, приятно. Находясь там за 500 километров от Бреста, слушать, какой это город, как о нем хорошо отзываются, дорогого стоит. З асаблівым хваляваннем адносяцца да Брэста вядомыя артысты, якія ўжо не ўпершыню наведваюць наш горад. Берасцейцы вельмі цёпла прымаюць. Яны вельмі адчуваюць музыку, і паміж намі адбываецца энергетычны абмен. Я шчыра люблю берасцейцаў. Як сказаў яшчэ адзін рок-выканаўца, шоу павінна працягвацца. Для брастаўчан і гасцей горада на працягу 3 дзён былі адкрыты разнастайныя святочныя пляцоўкі. Ад старажытных і творчых да забаўляльных і спартыўных. Па вуліцах прайшоў вялікі карнавал і гучаў парад аркестраў. Унікальнае музычна-гістарычнае шоу, зоркі беларускай эстрады і святочны феерверк сабралі на вяслярным канале тысячы гараджан. Все, что видели, очень понравилось. Праздничное настроение, у людей хорошие, милые лица, все радостные. Не чакаў ад Берасця, так што так будзе светла, так радасна сёння. Ну так вельмі прыемна. Очень круто, все классно. Все позитивно, погода шепчет. Город преображенный, красивый, всем нравится. Специально для праздника вот деток привезли. Все супер, все весело. Салют был очень красивый. В Бресте вообще такого ни разу не видели. Вот прям стояли с открытым ртом. Очень понравилось. Даже снимать не хотелось, насколько был красивый салют. Переполняет ощущение участия в большом-большом деле, каком-то большом празднике. Мы очень счастливы, что мы именно приняли решение пожениться в этот день. С ног до головы погрузился, серьезно. На таком празднике, ну, просто великолепно. Были на параде, на шествии, понравилось. В принципе, все нравится. Замечательно. Хорошо, здорово. Очень понравилось. Я впервые на карнавале. Замечательно. Свята тысячагоддзя атрымалася грандыёзным. Яно застанецца ў памяці брастаўчан і гасцей горада яскравым перажываннем. А гарадскія ўлады набылі каштоўны вопыт арганізацыі маштабных мерапрыемстваў. Мы не так часто проводим такие большие мероприятия, немножечко отвыкли от того, что десятки тысяч людей могут мотивированно приехать в одну и ту же точку. Поэтому дальше будем лучше продолжать моменты, которые были связаны с неудобствами людей, естественно, где-то будем нивелировать, это тоже очевидно. Поэтому и маршруты карнавальные, и основные точки проведения мероприятий тоже где-то, возможно, будем корректировать. Жизнь продолжается. На думку кіраўніцтва абласнога цэнтра, «Міленіум» не нагода, каб падводзіць рысу ў гісторыі горада. Наадварот, гэта адпраўная кропка для далейшага развіцця. Для Брэста з гэтага часу жыццё працягнецца ў новым, другім тысячагоддзі, у новых пакаленнях брастаўчан. Все украсили хорошо. А еще они построили очень крутой фонтан. Нам понравился карнавал, было весело. Любимый город, это мы тебя любим. Чудесный мой город, горжусь я тобой. На это есть повод. Брест, город-герой.